Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Сёння мы працягваем падсумоўваць вынікі года, абмяркоўваць апошнія падзеі. Галоўная з якіх гэта, канешне, публікацыя проекта Конституцыі у новай рэдакцыі, у рэдакцыі 2022 года. Ну і шмат чаго яшчэ ў прынцыпе адбываецца. І сёння у студыі Еўрарадыё Павел Усаў. І тут, як звычайна у нашых суразмоўцаў, некалькі радкоў, рэкамендацый. Кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук і палітычны аглядальнік. Прывітанне, Павел. Вітаю. Вось у нас, напрыклад, у соцсетках вельмі часта пішуць, што ўвогуле няма чаго абмяркоўваць гэтую канстытуцыю, новую рэдакцыю я маю на ўвазе. Маўляў, там розная аргументацыя. Першае гэта тое, што ўсё, што напрыдумывалі я бацькі, гэта не важна, все гэта адменіцца і гэтак далей. Як вы лічыце са свайго боку? Мае сэнс абмяркоўваць? Ці ўсё ж такі мы як бы таўчэм воду ў ступе і гэта ўсё не мае ніякага значэння? Прыйдзе Ціхановская, все адкаціць. Гэта частка рэчаіснасці сённяшняй палітычнай. Так ці інакш на гэта варта звяртаць увагу, аналізаваць, каментаваць нават з такога паліталагічнага, акадэмічнага інтарэсу. Ўсё ж такі той арганізм палітычны, які існуе зараз у Беларусі, рэжым Лукашенка, ён патрабуе аналізу, ён патрабуе, скажем так, ускрыцця анатанамічнага, каб зразумець, якія працэсы рухалі гэтымі людзьмі і што стаяла за тымі ці іншымі рашэннямі, якія прынималіся. Таму як аб'екты для аналізу, безумоўна, варта з такого навуковага, з навуковага, журналісцкага, публіцыстычнага. Канешне, калі аналізаваць гэты прадукт з пункту гледжання права, заканадаўства, то гэта не мае сэнсу, бо у такіх сістэмах, якой з'яўляецца беларускі рэжым, я яго акрэсліваю неотаталітарным, закон увогуле не існуе як інструмент рэгулявання нейкіх зносінаў паміж грамадствам і дзяржавай, як інструмент абароны правоў чалавека і правоў грамадзяніна. Таму нават калі б гэта была самая цудоўная канстытуцыя, так, як бы сказаць, самая дэмакратычная, па сутнасці гэта б не мела ніякага б сэнсу, як тая ж канстытуцыя Сталіна, якая была прынятая там у 36-м годзе, так, у перыяд ужо пачатку тэрору, якую называлі амаль там самай дэмакратычнай у той час. Па сутнасці гэта не змяняла той палітычнай рэчаіснасці, якая існавала ў Савецкім Саюзе. Але вось той фармат, умоўна кажучы, канстытуцыі, які быў запрапанаваны грамадства, ён фактычна ў нейкім сэнсе паказвае дэградацыю думкі палітычнай. Гэта, па сутнасці, гэта нейкі каллаж вось розных ініцыятываў палітычных, нейкая мазаіка з інстытутаў, якія паміж сабой фактычна не маюць логікі ў судзеянні, у пераразмеркаванні нейкіх палітычных уплываў прыняцця рашэнняў. Гэта вось такая абсалютна комплекс дзіўных ідэяў, які проста запханы ў адзіны дакумент, які таксама паказвае, што нават для тых людзей, якія займаліся распрацоўкай гэтага дакументу, ён не мае ніякага сэнсу. Яны самі нават разумеюць, што стварылі па сутнасці прававы трэш, што гэта дэградацыя палітычнай прававой думкі унутры самой сістэмы. Цікава з вами размаўляць, і это значэнне неотаталітарызм для мяне новае, і вось значэнне канстытуцыі як правового трэшу, я маю на ўвазе натуральна рэдакцыю 22 года, яно таксама, на маю думку, так, даволі трапная. Але вось пра што я хацеў запытацца. Прадаюць гэтую канстытуцыю людзям як нешта, што забяспечыць стабільнасць і развіццё Беларусі на доўгія гады. Я праслухаў за апошнія суткі нават некалькі такіх маналогаў дэпутатаў, экспертаў і гэтак далей. Як вы лічыце,
вось стабільнасць і развіццё. Гэта ёсць некія перадумовы ў гэтым дакуменце. Ну, па-першае, тыя, хто абслугоўваюць сённяшні рэжым, гэта палітычныя шарлатаны. Яны будуць прадаваць усё, што заўгодна. Усё, што там скажуць ім прадаваць, яны будуць прадаваць. Скажуць прадаваць слана, яны будуць прадаваць слана. І тут мне нават цяжка нейкім чынам аналізаваць паліталагічна ці аналітычна выказванні ці дзеянні тых людзей, якія сёння прысутныя ў афіцыйнай палітычнай публічнай працэсе. Так. Давайте пабудуем другую АЭС. Яна забяспечыць безумоўна. Вось і яны будуць. Давайте паставім ядзерныя ракеты, яны будуць ядзерную зброю. Яны забяспечаць палітычную. Давайте прымем контрсанкцыі там. Абсалютна. Менавіта, вельмі трапна вы заўважылі, таму сённяшні рэжым, сённяшняя ўлада не ў стане нічога забяспечыць. І гэта трэба разумець. Гэта трэба разумець простым беларусам. Гэтая ўлада, гэты рэжым выключна накіраваны на забеспячэнне ўласнай стабільнасці, уласнай бяспекі коштам развіцця Беларусі, коштам развіцця беларускага грамадства, коштам ввогуле прагрэсу і эвалюцыі. Беларуская сістэма знішчае беларускую, лукашэнкаўская сістэма знішчае беларускую цывілізацыю, беларускую нацыю, і ўсё гэта афармляе новым фарматам канстытуцыі, якая толькі проста стварае абалонку для палітычнага знішчэння Беларусі. Таму спадзявацца на тое, што рэжым Лукашенка і тая групоўка, якая сёння захапіла ўладу, прывядзе Беларусь да сацыяльна-палітычнага развіцця, нават да гэтага, да крызісу 20-го году ўсё паказвала, да чаго ідуць працэсы палітычна-эканамічна ў Беларусі, да дэградацыі. Менавіта вось гэтыя паказчык і ўнутраная дэградацыя і ў барацьбе з ковідам, і ў барацьбе проста з забеспячэннем мінімальных нейкіх сацыяльна-эканамічных правоў грамадзянаў прывяло да выбуху 20-го году. Мы ўсё гэта ведаем. І нічога ў Беларусі не змянілася пасля 20-го году. Наадварот, сітуацыя яшчэ больш пагаршаецца. Таму яны могуць, яшчэ раз, як вы сказалі, могуць там прадаваць паветра ў Беларусі і, па сутнасці, для простага грамадзяніна, які разумее, якога баліць душа за Беларусь, за краіну, гэта прывядзе яшчэ да больш негатыўных наступстваў. Ну, зацытую яшчэ крыху з выступленняў вось гэтых прадстаўнікоў улады. У прынцыпе, сам Лукашенко неаднаразова сказаў, што Канстытуцыя напісаная не пад прэзідэнта. І я, мне здаецца, пасля публікацыі зразумеў, пра што ён кажа. Яна напісаная не пад прэзідэнта, а пад Лукашэнку. Ну, то бок, вось тут ёсць як бы дзве такія розніцы. То бок, гэта любімы жанр Сергея Чалага, калі Лукашенко кажа адно, і ўсе яго разумеюць нейкім адным чынам. А ён насамрэч, да, вось меў на ўвазе, што не пад пасаду прэзідэнта, і, калі ласка, з'ешце гэта і лічыце, што Канстытуцыя нясе нейкія перамены. Вось як вы лічыце, пад Лукашэнку напісаная Канстытуцыя ці не? Ну і што ў ёй напісана дзеля яго? Вось Зміцер Лукашук у анонс гэтага эфіра вынес 2035 год. Да? Уся сістэма пабудавана пад Лукашенка. І ніякага выключэння. Канстытуцыя гэта толькі... Ну, няма. Канстытуцыя гэта прававы дакумент, які рэгулюе адносіны ў грамадстве, дэмакратычным, перш за ўсё, грамадстве, які пераразмяркоўвае ці фактычна акрэслівае канкрэтныя функцыі тых ці іншых галінаў улады. Гэта павінна забяспечыць, перш за ўсё, стабільнасць для дэмакратыі і забяспечыць правы і свабоды грамадзянаў. Пасля 96-го году, ну, фактычна пасля 95-го, так, рэферэндуму, у нас не існуе такіх дакументаў, асабліва пасля прыняцця з папраўкамі Канстытуцыі 96-го года, якія рэгулююць дэмакратычныя суадносіны ўнутры палітычнай сістэмы, якія абараняюць правы і свабоды грамадзянаў. Таму гэты праект Канстытуцыі, іншы праект Канстытуцыі, гэта, па сутнасці, не мае ніякага значэння, бо у нас застаецца дыктатура. Зараз мы ўжо можам казаць пра неотаталітарную сістэму,
бо яна абапіраецца на тэрор. А канстытуцыя гэта паперка, якая не вартая нават той паперы, на якой яна напісаная. Пакуль яе не выконваюць. І не будуць выконваць. Пакуль існуе гэтая сістэма, ніякую канстытуцыю, нават тыя правы элементарныя, якія былі прапісаны нават той же канстытуцыі 96 году, не выконвалі. Это просто канстытуцыі і законы умоўна для такіх сістэмаў патрэбны выключна толькі для аднаго, каб легітымізаваць рэпрэсіі і знішчэнне грамадзянаў пры дапамозе дзяржаўных інстытутаў. Больш ні для чого. Канстытуцыя і законы ў Беларусі не выкарыстоўваюцца і не могуць быць выкарыстаны грамадзянамі для абароны сваіх інтарэсаў, нават выбараў. І гэта было не толькі ў 20-м годзе, гэта пачынаючы з 96-го пасля рэферэндуму. Сябры, нагадаю, гэта стрым. У нас у гасцях палітычны аналітык Павел Усаў. Можна задаваць пытанні, мы іх усе будзем трансляваць у эфір, тыя, натуральна, якія будуць па тэме пытанні і заўвагі. Таксама не забывайцеся падпісацца на YouTube-канал Еўрарадыё, падпісвайцеся на нас таксама ў Інстаграме, там кожны дзень ёсць нешта цікавае, і сёння яшчэ будуць эфіры. Насамрэч, вось тая канстытуцыя, якую апублікавалі, яна вельмі шмат правак змяшчае. І для мяне кожны дзень яшчэ дагэтуль ёсць нейкі сюрпрыз. Напрыклад, сёння я даведаўся, што людзі, у якіх карта паляка ёсць, не змогуць удзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі ў якасці кандыдатаў. І прычым карта паляка, там грамадзянства дазволена. І цяпер там ёсць дэпутатка такая Марына Лянчэўская, яна агучыла, што пад іншымі дакументамі, якія даюць льготы ў іншых краінах, маецца на ўвазе карта паляка. То бок яшчэ 130 000 запісаныя ў дэструктыўныя элементы. І гэта таксама не мае, а яе словы. Што вось Канстытуцыя абараняе Беларусь ад дэструктыўных элементаў. Мы прапісалі туды карту паляка ў выглядзе такіх. Можна я тут адразу скажу, ніхто не можа удзельнічаць, не зможа удзельнічаць у выбарах прэзідэнта пры сённяшняй улады. Неважна, ёсць карта паляка, няма карты паляка. Пры сённяшняй сістэме толькі адзін чалавек можа удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах, калі ён будзе удзельнічаць. І гэта трэба разумець. Мне здаецца, што нават калі не будзе. Калі нават і не будзе. Да. І вось тут я хацела запытацца, што для вас самае, такое, што звярнула на сябе ўвагу ў гэтым праекце Канстытуцыі, не ведаю, самае крынжовае, самае абсурднае, самае то, пра што, чаго там не мусіць быць, я не ведаю, можа ёсць нейкі факт. Бо для мяне вось сёння гэта рэмарка пра карту паляка, і там пачалі, у прынцыпе, зноў жа пісаць у каментарах, што іншыя дакументы, якія даюць права на льготы ў нейкіх замежных краінах, гэта можа быць, напрыклад, еўрапейскі сертыфікат аб вакцынацыі. Гэта можа быць усё, што заўгодна, у прынцыпе. Нават расійскі сертыфікат аб вакцынацыі, які дазваляе там куды-небудзь паехаць, дае льготы ў іншых краінах. У той фармулёўцы, якая сёння запісаная ў гэту новую рэдакцыю Канстытуцыі. Тут просто некалькі выпісаў для сабе, калі чытаў першы. За што вока зачапілася. Так. Акрамя вось таго, што вы ўзгадалі, першая рэч, што Беларусь, з тэрыторыі Беларусі не будзе магчымай агрэсіі ў дачыненні да іншых дзяржаваў, што фактычна азначае, што да зменаў у гэтай канстытуцыі агрэсія з тэрыторыі Беларусі была магчыма. Абсурд, то бок такі прававы. Пра гэтай вайны з Украіны засталося 2 месяцы. То бок на падставе той канстытуцыі, якая зараз існуе, фактычна Расія можа спакойна уключыць Беларусь у свой фармат агрэсіі супраць Украіны. Такі вось геапалітычны прававы абсурд. Там даволі шмат іншых дзяржава забяспечвае захаванне гістарычнай праўды і памяці о гістарычным подзвігі беларускага народа ў годы Вялікай Адчыннай вайны. То бок гэта працяг да таго закона да генацыдзе. А што значыць толькі гэта? А у нас няма іншай гістарычнай праўды, і гісторыі да 1945 года ў Беларусі няма. І гістарычных подзвігаў беларускі народ да 45 году не
не зрэалізоўваў, не было. Ну, гэта фактычна ў кантэксце тых зменаў канстытуцыйных і прававых, якія адбыліся ў Расіі. Там таксама гэтыя былі праўкі, нават была прынятая законы пра фальсіфікацыю гістарычнай праўды і крымінальная адказнасць за гэта. То бок гэта вось ужо такая інстытуцыялізацыя гібриднай вайны, якая ўжо датычыць і самой гісторыі. Гэта сімптаматычная праўка для беларускіх уладаў. Сапраўды гісторыя пачынаецца вось тут такі вельмі небяспечны момант по-расейску, калі дазволіцца, принудительное отчуждение имущества допускается лишь по мотивам общественной необходимости при соблюдении условий и порядка определенных законов со своевременным и полным компенсированием стоимости отчужденного имущества, а также по судебному постановлению. То бок фактычна гэта падрыхтоўка да працэсу канфіскацыі. Ужо такая упісанне, інстытуцыянальнае упісанне вось таго, пра што казаў Губопік, так, памятаеце, што па судовым прысудзе можна канфіскаваць маёмасць альбо тых людзей, якія там з'ехалі за мяжу і супраць іх вядзецца крымінальная справа. Адзінае, што мяне тут умоўна супакоіла, хаця гэта безумоўна ніякая не гарантыя, што там не прапісаная механізм пазбаўлення грамадзянства. Ну, але гэта безумоўна. Але там дадаліся вось гэтыя словы у той пункт прысвечаны грамадзянству, да? Вось, таму там фактычна можна знайсці шмат такіх, як бы так сказаць, перлаў, але яшчэ раз кажу, гэта у тым выглядзе, у якім ён пададзены зараз, гэты праект, напэўна, на рэферэндум ён выносіцца не будзе. Бо гэта відавочны прававы абсурд і прававы калаш. Гэта толькі яшчэ больш узбудзіць насмешак і крытыкі ў дачыненні нават да той сістэмы, якая там праект прыгатаваў. Дарэчы, гэтая думка таксама гучыць, што, магчыма, адмыслова вынеслі нейкі, такі сыравасценькі праекцік, і зараз адбудзецца грамадскае абмеркаванне, і грамадства выкажа заўвагі, і гэтыя заўвагі будуць улічаныя, і гэта такая пастка. Магчыма, безумоўна. Дэмакратычная працэдура адбылася. Я думаю, што так, што будзе нейкія там групы, размовы, кансультацыі, як было ў Расіі, так, якія там змяшчалі там абсурдныя там нават ініцыятывы. І памятаеце, што калі толькі гутарка пайшла яшчэ у восені, так, 2020 году, там з'явіліся такія прарасійскія групы, якія накіроўвалі свае ініцыятывы змяшчэння ў Канстытуцыі аспекту па саюзнай дзяржаве, што, магчыма, таксама было б на карысць Расіі, там пра сяброўства ў АДКБ і гэтак далей. Вы маеце рацыю, тыя, хто кажуць, што, магчыма, яшчэ больш такія вострыя ініцыятывы з боку у косках, скажам, актыўных грамадзянаў Беларусі, бо, напрыклад, я лічыў, што ввогуле гэты сыр-бор з Канстытуцыяй, ён мае сэнс толькі тады, калі Лукашенко стварае для сябе такія палітычныя ўмовы, пры якіх ён ужо не будзе удзельнічаць і не будзе такой неабходнасці удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах, то бок а-ля казахскі сцэнар, так, ён застаецца прэзідэнтам прэзідыума ці старшынёй прэзідыума усебеларускага народнага сходу, а пра тое, якія функцыі выконвае прэзідыум, там нічога не прапісана. Бо калі гэта канстытуцыйны орган, калі ёсць старшыня прэзідыума, там адпаведна павінны быць прапісаныя функцыі, як яны прапісаны ў дачыненні да канстытуцыйнага суду, да парламенту, да ўраду, для прэзідэнта. То бок там пра структуру і функцыянаванне вось гэтай агромістай структуры нічога няма. Хаця ВНС гэта фактычна па гэтаму праекту з'яўляецца абсалютным органам, якому належыць уся ўлада фактычна ў краіне. То бок, значыць, выканаўчы камітэт, якім з'яўляецца прэзідыум, павінен мець такія ж самыя паўнамоцтвы і быць вышэй нават за ўрад і за прэзідэнта. І гэта мае сэнс. Лукашенко становіцца
скажем, старшынёй прэзідыума, у яго паўнамоцтвы пашыраныя, але гэтага, па-першае, няма, а па-другое, насамрэч, што функцыі прэзідэнта збольшага засталіся такія ж самыя, як і былі. Ну, там яму прэзідэнт дэлегаваў там ВНС прызначэнне суддзяў, старшыні ЦВК, там сябру зацвярджэння ЦВК, але ключовыя палітычныя функцыі, яны застаюцца у прэзідэнта. Гэта азначае, што ён, Лукашенко, застаецца, ну, мае намер застацца прэзідэнтам. У Казахстане, калі мы прыгадаем, там усе ключовыя функцыі былі перанакіраваныя кіраўніку Савета нацыянальнай бяспецы. Магчыма, яшчэ Лукашенко думае, які вось піша яшчэ на калені, чтобы ён там... Ну, гэта ж, да, не канчаткова. Канчаткова. Але тут відавочна вось гэтая калізія, так, інстытуцыянальная. І пакуль мы не пабачым, што там, чаго датычыць і кампетэнцыі прэзідыума і старшыні прэзідыума, да канца гэтага, ну, не будзе... Гэтая канстытуцыя будзе выглядаць, як я ўжо казаў, такім кулявым, ну, кулявым. Вось цікава, што вы самі выйшлі на тую тэму, пра якую і я хацеў пытацца. Фактычна галоўнае, ну, калі дапусціць, што Лукашенко думае пра сыход на нейкіх умовах, да? Пад уплывам Расіі, ці пад уплывам таго, што яму ўжо шмат гадоў, і яму это все уже вот тут, да? У Канстытуцыі мы маглі б пабачыць умовы, якія ён бачыць, ну вот на якіх ён гарантыі, да, на якіх ён все ж таки гатовы, ну, у нейкім сэнсе застацца збоку ад усёй гэтай улады. Але мне здаецца, што мы іх не пабачылі. Ну, там ёсць умовы, там ёсць гаранты прэзідэнту ёсць, што немагчыма асудзіць, да, але гэта не... Ну, хто можа Лукашенку такія гарантыі прадставіць? Я не магу. Ціхановская не можа. Наўрад ці гэта можа зрабіць Наталья Івановна Качанова, да? Там ці нейкі іншы пераемнік, я не ведаю, Владимир Макей, да? То бок, да, нешта прапісана, але вось гэтага зразумелага механізма я гатовы сыходзіць, вот калі будзе выканана гэта і гэта. Як бы... Ну, у Канстытуцыі гэта і так ніхто не прапіша, так? У Канстытуцыі, ну, па-першае, гэта пазначала насамрэч, што ён сыходзіць, а гэта б, калі б толькі б у публічнай прасторы з'явіліся б вось такія паказчыкі таго, што ён нібы рыхтуюць сабе адыход, сістэма б адразу б развалілася, так? Бо гэта ўжо б сігнал. За што мы паміраем? Пытанне да губопіку там і ўсіх гбістаў, за што мы там паміраем, за што мы забіваем, за што мы садзім людзей. То бок яны зараз разумеюць, за што яны там змагаюцца. Яны змагаюцца за Лукашенка. А як у той момант, як нават гэтыя простыя вайскоўцы разумеюць, што Лукашенко капітулюе і фактычна падстаўляе іх усіх, бо як толькі адбудзецца сыход, і нават прыйдзе, умоўна кажучы, там Макей, я не, па-першае, хочу адразу сказаць, што я не разглядаю ні пры якіх умовах сыход Лукашенка. Ён можа быць толькі у адзіным варыянце наперад нагамі, так. А я-то размечтался. Так. І гэтая сістэма, як і любая таталітарная, аўтарытарная сістэма, яна будуецца на канкрэтным сігнале. Ёсць лідар, якому мы падпарадкоўваемся. Як толькі сыходзіць лідар, адбываецца вельмі хуткае пераразмеркаванне рэсурсаў, перанакіраванне дзейнасці, незразумела, хто прымае рашэнне. Нават давайте прыгадаем тую ж самую Расію, калі вырашалася пытанне, ці застанецца Мядзведзеў на другі год. Так, там было вельмі шмат спадзяванняў таго, што на другі тэрм, што Мядзведзеў застанецца, і нават былі групы цэлыя, якія прасоўвалі Мядзведзева там наперад, і там Глеб Паўловскі, мы памятаем, такія аналітыкі, якія верылі, нават яны да канца не разумелі, які ўклад там. А тут раптоўна яны ўдваіх выходзяць, і Медведзеў кажа, што вось мы тут уже даўно дамовіліся, якой быў шок для грамадства. Хаця для людзей, якія разумеюць, як функцыянуюць гэтыя сістэмы, ніякага здзіўлення па сутнасці не павінна было быць. У Беларусі яшчэ больш прымітыўная аўтарытарная сістэма. Яна базуецца на гвалце, тэрор, асабліва зараз, хаця гвалт і тэрор бы заўсёды, пашырыліся толькі маштабы.
І тыя людзі, якія абслугоўваюць сістэму, яны разумеюць, што для іх няма ніякага вяртання назад і ніякай будучыні для іх няма. Перш за ўсё для тых, хто ўдзельнічае ў тэроры. Спадзявацца на нейкі там на ў перспектыве на нейкае агульнае там выбачэнне ці кампраміс немагчыма. Крыўда настолькі моцная, што адзіны выхад з гэтай сітуацыі гэта справядлівыя судовыя выракі ў дачыненні да тых людзей, якія здзяйснялі прыгаворы. Калі гэтага не будзе, просто пачнецца бытавое насілле і пачнецца помста, звычайная помста ў дачыненні тых людзей, якія рэалізоўвалі рэпрэсіі. Блага, што інтэрнэт ўжо зараз дазваляе і ўпублічню ўсе спісы і твары людзей, якія гэты тэрор рэалізавалі. Таму ніякія гаранты і ніякі сыход Лукашенка на сённяшні момант не разглядаецца. Што тычыцца на перспектыву, так? Ну вось, 2000, то бок ваш сцэнар гэта тое, што выбары не раней за 2025 прэзідэнцкія, то бок то, як гэта сёння і ў календары занатавана. Адпаведна, канстытуцыйны рэферэндум дае Лукашэнку магчымасць балатавацца яшчэ 2 разы, калі гэта застанецца, вось гэтая папраўка, так, і гэта значыць, што 2025, 2030, 2035 ён паспрабуе вылучацца на прэзідэнта. Ну, фактычна, вось гэта... так гэта выглядае. Гэтая гульня з тэрмінамі, так, гэта адзіная умоўна-дэмакратычная папраўка ў гэтай канстытуцыі, так, што... Я б яшчэ вызначыў абавязак грамадзянаў клапаціцца пра сваё здароўе і вось фізічную культуру. Ну, гэта не павінна быць прапісана ў канстытуцыі. Не павінна, ну, але калі прапісана, ну, это ўжо сур'ёзна. Так, прабачце за жарт, але... Абсалютна, так. Я думаю, што 2 тэрміны, ну, гэта ўжо такі расейскі прыклад, так, змены канстытуцыі, ануляванне тэрмінаў, ну, але гэта так ці інакш, гэта нічога у расстаноўцы сілы ў Беларусі не змяняе. Гэта толькі паказчык таго, што тыя працэсы, якія зараз ідуць, знішчэнне інстытутаў рэшткаў грамадзянскай супольнасці, інфармацыйная зачыстка, яны ўжо не спыняцца. Бо, як я ўжо казаў, адзінае, дзеля чаго трэба была гэта гульні з рэферэндумам канстытуцыі, гэта забеспячэнне там такога вось кіравання без выбараў для Лукашенка. Гэтага пакуль што не прапісана, так? Калі мы кажам пра магчымасць Лукашенка ўдзельнічаць у выбары, гэта азначае, што рэпрэсія не спыняцца. Бо выйграць выбары, так, ці правесці выбары ў больш-менш дэмакратычных умовах, нават фасадных дэмакратычных умовах, так як гэта было ў 15-м годзе, так як, ну, пра 20-е не кажу, нават у такім сцэнары 15-го году пры страце легітымнасці, пры фактычна параліжу на сістэмы, так, немагчыма. Магчыма толькі пры умовах абсалютнай стэрылізацыі грамадства, абсалютнай стэрылізацыі функцыянавання соцыума, народа беларускага. А гэта азначае, што фактычна тэрор застанецца асноўным фундаментальным інструментам кіравання Лукашенка. То бок рэальна канстытуцыя накіраваная на кансервацыю гэтай сітуацыі, у нейкай іншай кансервнай банцы, магчыма, да, але тым не менш. Што ж, я думаю, у нас засталося 5 хвілінаў, і мне здаецца, што варта іх прысвяціць заўвагам і пытанням, якія тут з'явіліся. Ну, дарэчы, амаль 1000 чалавек цяпер глядзіць наш эфір адначасова. Гэта вельмі добра, нагадаю, не забывайцеся, калі яшчэ не падпісаліся, падпісацца. І шанец задаць пытанне яшчэ ёсць. Як, Павел, вы адносіцеся да такой прапановы ставіць у Канстытуцыі прапісаць узроставае абмежаванне, каб пенсіянеры не маглі быць прэзідэнтам і кіраваць на іншых дзяржаўных пасадах? Мне здаецца, што такое абмежаванне ёсць, 65 гадоў сёння ў Беларусі. Але проста яно можа парушацца
распараджэннямі? Мы бачым у Лукашэнкі. Злучаных Штатах Амерыкі прэзідэнты маюць даволі сталы ўзрост, так, а з іншага боку найбольш актыўныя, як канцлер Нямецчыны Курц, таксама не зусім рэалізуюць той патэнцыял, які давер, які яны маюць. Тут усё ж такі Аўстрыйскі, так? Аўстрыйскі, так. Усё ж такі я лічу, што павінны выконвацца две рэчы. Гэта моцная грамадзянская супольнасць і актыўнасць грамадзян, адказнасць грамадзянаў за свой лёс, неспадзяванне там на прэзідэнта. Прэзідэнт, прэм'ер-міністр павінен выконваць выключна тэхнічныя задачы. А кантроль за дзейнасцю належыць іншым інстытутам, у тым ліку да грамадзянаў і да незалежных СМІ. Калі гэтых інстытутаў не будзе, неважна, колькі год будзе прэзідэнту ці прэм'ер-міністру. Ён вельмі хутка стане аўтарытарным лідарам, як зрэшты адбылося з Лукашэнкам. То бок адказнасць грамадства, адпаведныя моцныя дэмакратычныя інстытуты і адказнасць палітыкаў. Гэта фармат паспяховага дэмакратычнага грамадства і развіцця, нармальнага развіцця любой краіны. Калі гэтых не будзе інструментаў, то неважна, якія тэрміны, якія абмежаванні, што прапісана ў Канстытуцыі. Вось гэта лейтматыў нашай размовы, мне здаецца, сённяшняй. Калі Канстытуцыя не выконваецца, неважна, якая рэдакцыя дзейнічае, не вельмі. Не толькі не выконваецца. Калі грамадзяне не бароняць сваіх правоў і сваёй Канстытуцыі, выконвацца яна не будзе. Таму што у Канстытуцыі прапісаныя права і свабоды, гэта як бы дамова. Так. Да, Гэта дамова, безумоўна, гэта дамова, але калі вы, як класычнае, так, грамадства аддало частку сваіх правоў, сваіх свабодаў дзяржаве, але дзяржава павінна выконваць свае абавязкі. Калі дзяржава гэтыя абавязкі не выконвае, народ мае права на рэвалюцыю. Гэта аснова любога сацыяльнага кантракту. Але калі народ не паўстае, дзяржава разумее, што яна можа... Дзяржава пашырае свае магчымасці, свае сферы ўплыву, і ўрэшце мы маем таталітарную альбо неотаталітарную сістэму. Што рабіць з рэферэндумам, на вашу думку, ісці ці не? Што рабіць увогуле, да? Вось, якая была б ваша рэкамендацыя па рэферэндуме, такая асцярожная? Я не думаю, што тут можна даваць парады нейкія. Мая рэкамендацыя, пры наяўнасці такіх рэсурсаў, якія мы маем, гэта ўжо зараз скіраваць гэта на зрыў рэферэндуму, то бок стварэнне такіх умоў, пры якіх Лукашенко проста адмовіцца гэты рэферэндум праводзіць. Не на зрыў галасавання менавіта ў дзень рэферэндума, а ўжо на сам працэс. Бо, на жаль, што мы чакаем ад дня галасавання, што людзі пакажуць, што яны не прагаласавалі, сістэма пакажа, што яна прагаласавала, будуць гэтыя які эфект, так? Спадзявацца на рэвалюцыю, я думаю, што гэта як спадзявацца на цуд. Таму лепш падзяліць на такіх два фундаментальных этапа. Перш за ўсё скіраваць на зрыў, сказаць, што гэта злачынны рэферэндум, што ўдзел нават у камісіях гэта фактычна у пэўным сэнсе суудзел у злачынствах, і проста стварыць такую псіхалагічную інфармацыйную абалонку, уплыў, пры якіх цвярозыя людзі проста не будуць удзельнічаць нават у фарміраванні ці ў працы выбарчых камісій. Я яшчэ раз кажу, намагацца сарваць проста сам працэс прыгатавання да рэферэндуму. Вы думаеце, што ва ўладзе людзей, якія сёння застаюцца ў Беларусі, гэта магчыма? Ці ўсё ж такі гэта мусяць быць высілкі нейкіх знешніх? Я думаю, што гэта кансалідаваная павінна быць пазіцыя. Так, у нас у дэмакратычнай супольнасці на сённяшні момант ёсць такія рэсурсы, якіх не было ў тым же 10-м ці ў 15-м годзе, калі можна з лёгкасцю ідэнтыфікаваць удзельнікаў таго працэсу і ўжо пытацца на бытавым узроўні нейкім чынам уздзейнічаць на тых людзей, якія ў гэтых камісіях, так, выставіць лісты старшыняў выбарчых камісіяў па ўсёй краіне, па ўсёй Беларусі, каб стварыць вось гэтую, фактычна псіхалагічную напружанасць, бо гэтыя старшыні камісіяў ці удзельнікі ў пэўным сэнсе яны будуць фальсіфікаваць.
ці будуць пры іх маўклівай прысутнасці будуць адбывацца фальсіфікацыі. Таму тэхнічна на дадзеным этапе можна паспрабаваць уплываць вось на гэтую падрыхтоўку. Калі нашых рэсурсаў так недастаткова, каб паралізаваць на дадзеным працэсе ввогуле падрыхтоўку да рэферэндума, но я сумняюся, што будзе дастаткова рэсурсаў і магчымасцяў у людзей нешта змяніць ужо ў момант галасавання. Каб даказаць фальсіфікацыі і гэтак далей. Цікава. Ну і вось яшчэ скончым такім назіраннем. За намер самастойна ўдзельнічаць у палітычным жыцці будзе адразу заводзіцца крымінальная справа за экстрэмізм. Да? Гэта ёсць адпаведнік неотаталітарызма, бо у таталітарных краінах палітычнага жыцця проста няма. Забаронена ўсё, што не дазволена, і нават тое, што дазволена, забаронена. Гэта прынцып функцыянавання ўсіх таталітарных дзяржаваў. Ну, мы і бачым, у прынцыпе, вялікія шматгадовыя прысуды за ўдзел у палітычным жыцці. Адзінае, што дазваляецца, гэта прадаваць тыя трэшавыя праекты, якія вось зараз Лукашенко намагаецца упіхнуць у палітычную свядомасць і прастору беларускай грамадства. Ну, вось, дарэчы, цікавая інфармацыя, заўвага, пакуль нет інфармацыі, хто будзе ў выбарчых камісіях, магчыма, это не апублікуюць. Як гэта выдалілі пасля выбараў 2020. Магчыма, ну, але трэба проста быць гатовым да таго, каб, бо яшчэ не прызначана дата. Так, ёсць там, кажуць пра тое, што можа ў лютым, а можа не быць у лютым. Проста у Лукашенка зараз ёсць, прашу не забывацца, што зараз Канстытуцыя, гэта і рэферэндум можа быць абсалютна другаснай справай. Калі на глобальнай сцэне мы будзем мець дачыненне з пашырэннем канфрантацыі, канфлікта і, не дай Бог, пачнецца там узброеныя дзеянні ва ўкраіне, то для Лукашенка нівогуле не будзе мець сэнсу ніякага праводзіць рэферэндум і змены ў Канстытуцыі. Это першы момант. Другі момант, калі Расія рыхтуецца да глобальнай канфрантацыі з Захадам, вось гэты ультыматум, і так далей, то у будучым мы можам пабачыць у Беларусі не толькі расійскіх вайскоўцаў, а гэта неабходна стратэгічна для вядзення вайсковых дзеянняў ва ўкраіне, але і ядзерную зброю, пра якую ўвесь час і даволі часта ў апошнія дні пачалі гаманіць не толькі Макеі, але і Песковы. Так? А гэта, па сутнасці, азначае, што мы ўжо пад вайсковай акупацыі Расіі. Тут ужо нашыя размовы пра рэферэндум, Канстытуцыю будуць абсалютна неактуальны. Набываюць яшчэ адзін узровень бессэнсоўнасці. Я сфармуляваў гэта так. Добра, сябры, час нам завяршаць нашу размову. Была яна даволі змястоўнай, хаця каторы раз, насамрэч, мы ў студыі Еўрарадыё абмяркоўваем і па Зуме таксама абмяркоўваем вось гэтыя магчымыя змены, якія можа прынесці ці не можа прынесці Канстытуцыя, але кожны раз мы знаходзім усё новыя і новыя аспекты. Ну і мне здаецца, што тыя, каму гэта ўвогуле важна, людзі, якія рэальна думаюць, што рабіць, якія хочуць сфарміраваць нейкую пазіцыю, нейкі светапогляд, нейкае стаўленне да гэтага. Яны з нашых эфіраў ўсё ж такі атрымліваюць аргументы абсалютна розныя і могуць нейкую думку ўсё ж такі сваю сфарміраваць. Дзякуй вам, Павел, што прыйшлі. Нагадаю слухачам і гледачам Еўрарадыё Павел Усаў, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, быў сёння суразмоўцам у стрыме Еўрарадыё. Падпісвайцеся на наш YouTube-канал, глядзіце нашы трансляцыі. На гэтым развітваюся. Да пабачэння.